Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і да падзеяў, якія варта абмеркаваць, якія абмяркоўваюцца ва ўсім свеце, таму што за імі стаіць прэзідэнт ЗША Дональд Трамп і не толькі, бо ўсё ўзаемазвязана і ўсё это мы зараз абмяркуем з нашым госцем, амерыканістам і дарадцам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антонам Пеньковскім. Прывітанне, Антон. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю паважаных слухачоў і гледачоў. Я, дарэчы, хочу, можа быць, не з Трампа пачаць нашу размову, а з Антона Пеньковскага. Справа ў тым, што мы са спадаром Антонам дамовіліся, што ён зараз пераходзіць з пазіцыі зрэдку прыходзячага ў студыю госця на нашага рэгулярнага эксперта. Мы будзем з ім сустракацца рэгулярна раз на 2 тыдні па чацвяргах, хутчэй за ўсё, і ён будзе аналізаваць як амерыканіст гэтую і палітыку, пазіцыю Амерыкі, што адбываецца, як это звязана, на што ўплывае і гэтак далей. Так, спадзяюся быць карысным да вашай эфірнай сетцы. Ну, сапраўды, так вельмі шмат зараз вельмі актыўнічае гаспадар Трампа і яго каманда, таму я з задавальненнем прыняў вашае запрашэнне. Дзякую вам. Але паколькі я ўсё ж таки сказаў, пачнем з Антона Пеньковскага. Антон, я ведаю, што у вас ваша уласная ініцыятыва, ці як яе правільна назваць, развіваецца, пашыраецца. Ці можаце больш падрабязна пра гэта сказаць і і што гэта можа азначаць? Ад нас з эфіра сышоў Кавалеўскі, а вы сыходзіце ад Кавалеўскага? Нет, зусім не так. Ну, па-першае, тут трэба зазначыць, што я працую на шматлікіх накірунках, быў час, калі было нават 3 працы адначасова, гэта выстачае, ну, гэта патрабуе вельмі шмат часу. Апошнія гады у меня працуе моя асобная арганізацыя, моя асобная ініцыятыва, якая займаецца выключна аналітыкай, якая працуе значна менш публічна, чым тая ж агенцыя еўраатлантычнай супрацы. Вось ёсць пэўны план, я і знайшоў вельмі добрых калегаў і рэсурсы на развіццё гэтай ініцыятывы. Таму яна зараз будзе трошачку больш актыўнічаць. Я, на жаль, не магу зараз вам распавесці падробнасці, бо частка з таго, над чым працуем, яно яшчэ ў працэсе, а палову працы не паказваюць. Вось. То бок вы працуеце на спецслужбы? Якія спецслужбы? Ну, мало ли якія, Ми-6, там, Пентагон, там яшчэ што-небудзь, Масад, в конце концов. Жартуйте. Ну, конечно, да, асабліва простое, што іврыт я вучыў калісьці у маладосці. Вось, але, ну, я не сыходжу з агенцыяй еўраатлантычнай супрацы, вось, просто яшчэ вылучаю трошачки больш часу на свае асобныя праекты, ну і моя арганізацыя працуе досыць доўга, каб напрацаваць вось гэты, як кажуць умныя людзі, capacity, каб трошачку прасунуць свае асобныя праекты. Ну што ж, будзем сачыць за праектам Антона, тым больш, што, як я ўжо сказаў, ён будзе нашым рэгулярным экспертам і будзем сустракацца раз на 2 тыдні. Ну што ж, да Дональда нашага Фрэдавіча бліжэй. Антон, давайте пачнем трошачку ўжо з навіны даўняй, але на перспектыву. Шмат размоваў пра тое, што ну вот як сустрэнецца Лукашенко з Трампам, як абдымуцца, як ужо рассябруюцца, будзе. А ці будзе ўсё ж таки гэтая сустрэча? Ваша прагнозы? Слухайце, я досыць скептычны. Але непростое, што гэтая сустрэча не распрацоўваецца, што гэта нейкія там міфічныя, альбо гэта, не ведаю, інфармацыйная аперацыя. Хутчэй за ўсё, нават сам Лукашенко ў апошні момант можа забаяцца туды ехаць. Перш за ўсё мы мусім падкрэсліць, што апошні раз Лукашенко ездзіў у Злучаныя Штаты, а калі быць дакладным, у ОАН, але ж ўсё ж такі ў Злучаныя Штаты, у 2015 годзе по запрашэнню вядомага ліберала і суперніка Дональда Трампа ідэалагічнага Барака Абамы, там сустракаўся з ім асабіста, ну, на прыманні. Вось таму
фактычна візіт Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты тэхнічна магчыма вось і правесці яго туды праз, не ведаю, расійскую тэрыторыю альбо яшчэ неяк лагістычна, гэта цалкам магчыма. Але апошні год мы назіралі такую досыць агрэсіўную перамоўную тактыку Дональда Трампа у асабістых сустрэчах, калі у авальным кабінеце пад камеры пачынаецца вось тое самае вядомае шоу, калі Дональд Трамп ужо адчувае себя гаспадаром сітуацыі і пачынаецца ціск і досыць такія цікавыя заўвагі да сваіх гасцёў. І тут мы можам узгадаць таго ж гаспадара Владзіміра Зеленскага, які вось апынуўся ў вельмі такой складанай сітуацыі там у авальным кабінеце, спардара Эрдагана, які калі наведаваў Белы дом, яму падаецца таксама не спадабаліся заўвагі Дональда Трампа, і цэлы шэраг лідараў, у тым ліку топавых еўрапейскіх кіраўнікоў краін, якія чакалі альбо чагосьці іншага, альбо ўсё ж такі абмяркоўваць настолькі вострыя тэмы, зарабіць такія вострыя каментары за зачыненымі дзвярыма. Але мы бачым, наколькі Дональд Трэдавіч сябе не стрымлівае, асабліва пад камеры. Я мяркую, што апошні момант у Александра Лукашэнкі можа спрацаваць яго палітычны інстынкт, як кажуць хтосьці там з хорошых рускіх, інстынкт палітычнай жывёлы, што гэта можа быць амаль што адным з самых небяспечных момантаў у яго палітычнай кар'еры, вось ужо праз 30 год. То есть Трамп у сваім стылі можа яго апусціць, а яму ж он же непрывычны. А яму трэба будзе вяртацца. Вось, а як ён вернецца да сваіх памагатараў і да Пуціна, калі там будзе нейкае палітычнае забойство там у Белым доме? Зноў-такі, гэта мадэляванне, спекуляцыя, ўсё гэта так далей. Мы таксама не мусім адкідаваць верагоднасць таго, што яму могуць так параіць з Крэмля тройчы падумаць, ці варта туды ехаць, ці не. Вось, таму я мяркую, што гэты візіт магчыма і хутчэй за ўсё сапраўды распрацоўваецца, але ж у апошні момант сам Лукашенко можа так тройчы падумаць, ці варта яму ехаць. Вось, а тое, што амерыканскі бок ідзе на цэлы шэраг саступак, на вось прыпыненне гэтай міжнароднай ізаляцыі, хіба са свайго боку рэжыму Лукашэнкі, гэта ўжо зразумела праз цэлы шэраг візітаў, таму тут здзіўлення няма, і я нават мяркую, што вось такая сімвалічная падзея, як візіт самого Лукашэнкі, гэта не тое, што можа неяк перакуліць гульню альбо неяк моцна спрацаваць. То бок у Белым доме, у авальным кабінеце былі значна больш складаныя палітыкі, і я б не казаў, што там штосьці вельмі моцна мянялася ў іх жыцці пасля выхаду з Белага дома. Але вось пра гэтыя страхі, можа быць, апынуцца з такім нестрыманым на язык прэзідэнтам ЗША ў адным кабінеце і, як кажаце, патрапіць пад рызыку палітычнага забойства. Это калі мы разважаем пра вось сапраўды нейкую такую сустрэчу прыватную тэт-а-тэт у авальным кабінеце, там у Белым доме, там яшчэ што-небудзь. А калі мы кажам вось пра запрашэнне на Раду міра, дзе будзе шмат людзей, дзе можна как бы праслізнуць, там павітацца з Трампам, фотачку зрабіць, абняцца, там пачуць така коротка, як мы там, я цябе паважаю, а ты мяне паважаеш, і хуценька как бы, каб пазбегнуць вот магчымага палітычнага забойства, шугануць куды-нибудь там у бок прыбіральні. Можа быть такі варыянт. Конечно, можа быць, але гэта настолькі небяспечная гульня, скажем так, і хіба Александр Лукашенко не дамагаўся асабістай сустрэчы з Дональдом Трампам увесь апошні год, а нават ужо больш. То бок гэта вельмі небяспечная гульня, зноў-такі падкрэслю, па выніках якой можа адбыцца то самае палітычнае забойства Александра Лукашэнкі, дзе ён можа вось даць тую самую слабіну, якой ад яго можа чакаць і частка існуючых беларускіх элітаў, і, безумоўна, сам Крэмль. То бок
зноў-такі нават праз тое што і амерыканскі бок нібыта кажа што гэта ўжо дэтэрмінавана, што гэты візіт нібыта запланаваны, а калі дыпламаты кажуць запланаваны, то усе папярэднія крокі ўжо пройдзены, ўжо кажуць пра вынікі. І таксама прапаганда самого рэжыма таксама падкрэслівае, што гэта нібыта ўжо вось неяк усё адбудзецца, білеты набылі і хутка паляцяць. Ўсё ж такі я б не казаў пра гэта як пра штосьці, што ўжо адбылося. Антон, і ўсё ж таки, калі вось ён не паляцеў на першае запрашэнне на Раду міра, на першую, што было б ўсё ж таки знакавым таким вот і першае пасяджэнне і гэтак далей, шмат казалі пра тое, што Крэмль забараніў. Забараніў, не забараніў, но наколькі ось такі візіт, такая сустрэча можа выклікаць незадаволенасць у Крамлі? Ну, я б казаў, што не сам візіт можа выклікаць незадаволенасць, а вось тое, што можа там прагучаць в кулуарах, тое, што можа гандляваць там Лукашенко, увогуле яго паводзіны вось могуць не задаволіць. Сам візіт, ну, тут я не ўпэўнены. Што тычыцца вось першага запрашэння, я ўпэўнены, што Лукашенко і не мог туды паехаць, бо само афіцыйнае запрашэнне прайшло за 5 дзён да самого паседжання, то бок, ну, калі б Лукашенко прыняў бы гэта запрашэнне там менш чым за тыдзень прыняць удзел у нейкім мерапрыемстве ў Злучаных Штатах, вось гэта бы выклікала бы значна больш пытанняў у расейцаў, у саміх там прадстаўнікоў беларускіх элітаў, што Лукашенко увогуле все кінуў, пра ўсё забыўся і ось пабег у Злучаныя Штаты дамагацца увагі Дональда Трампа. То, ну і тут мы мусім усё ж таки трымаць у галаве, што падобныя візіты яны патрабуюць вельмі складанай лагістыцы, якая за тыдзень не распрацоўваецца. Зноў-такі падкрэслю, я ўпэўнены, што вось па першаму запрашэнню гэты візіт увогуле не мог адбыцца, але ж сімвалічна сам факт таго, што яму яго даслалі, гэта тая самая увага, прагу да якой дэманстраваў Лукашенко ўвесь апошні год. І вось гэтыя запанкі, нейкая цікавасць да яго асабіста, не ведаю, там медыкаменты і гэтак далей, гэта вось тое, што Лукашенко праз яго велізарнае эго, што для яго найбольш каштоўнае ў гэтых перамовах паказаць яго суб'ектнасць, паказаць яго актарнасць. Неяк так. Антон, вось час прайшоў і, можа быць, больш разумення стала, ну, скажем, падзеліцеся са сваім бачаннем, што ўсё ж такі, чым цікавы Трампу ЗША увогуле Лукашенко, чаму столькі такой увагі да яго. Вось на фоне злітых размоваў паміж міністрам адной з еўрапейскіх краін Сіартра і Лаўровым быў такі каментар. Ну вот ёсць чалавек, які і з Расіяй, і з Пуціным, і з Лаўровым на кароткай назе таксама ўсё ведае, таксама можа данесці інфармацыю, тым больш, што как бы там прэзідэнт этой краіны таксама ў сяброўскіх адносінах з Трампам і гэтак далей. Маўляў, яны могуць это вось паміж сабой вырашыць і без Лукашэнкі, і даносіць інфармацыю, ці там нейкі аналіз рабіць паводзінаў Пуціна, ці яшчэ што-небудзь. То бок, на фоне гэтага вот ёсць нейкае бачанне таго, што чым цікавы Лукашенко? Слухайце, ну перш за ўсё ніхто не абапіраецца, асабліва у вялікай палітыцы, толькі на одну крыніцу інфармацыі, будь то тая самая Вугоршына, мне падаецца, вы спасылаліся на яе, толькі на одну крыніцу інфармацыі, то бок чым больш крыніц, асабліва ўзаеманезалежных альбо так моўна ўзаеманезалежных, тым лепей. По-другое, тут мы мусім выдзеліць адразу некалькі накірункаў. Першы з якіх гэта бяспека ў усходнееўрапейскім рэгіёне. Гэта тое, што тычыцца краін Балтыі, Польшчы і Украіны ў бегучы момант. Ввогуле мы мусім зразумець, што палітыка поўнай ізаляцыі Беларусі з боку Злучаных Штатаў адбылася толькі ў момант змены караула, калі так можна назваць, у Белым доме. То бок яшчэ пакуль Дональд Трамп быў у Белым доме ў 20-м і на пачатку 21-го года,
Злучаныя Штаты ўсё ж таки вельмі асцярожныя і безумоўна асуджаючы рэпрэсіі і все тыя жудасныя моманты, якія адбываліся тады ў Беларусі, былі значна больш праактыўнымі адносна таго, што адбываецца ў Беларусі. І толькі адміністрацыя Джо Байдена заняла вось гэтую цалкам ізаляцыянісцкую пазіцыю, безумоўна, уключаючы вось той же самы санкцыйны ціск, які павялічыўся ўвесь гэты час. Хутчэй за ўсё яны спадзяваліся, што гэта ізаляцыя, гэта ціск і дадатковая ізаляцыя з боку еўрапейскага звязу зробіць сваю працу і нейкія змены ў Беларусі адбудуцца вось цягам гэтага часу. Як мы бачым, гэта не тое, каб спрацавала. І мы заўважылі, як з канца 24-го года Злучаныя Штаты пераглядзелі свае падыходы да палітыцы ў адносна Беларусі і занялі больш праактыўную пазіцыю. То бок яны бачаць... Канца 24-го года гэта яшчэ пры Байдене. Гэта яшчэ пры Байдене, ну, безумоўна, слухайце... Пры тым прэзідэнце, якога так пастаянна не можа забыцца Трамп. Ну, частка чынавенства у тым ліку і дзярждэпа засталася. Той же Крыстофер Сміт, які найбольш актыўны прадстаўнік амерыканскага дзярждэпартаменту, які працуе па беларускаму накірунку і удзельнічае, падаецца, ва ўсіх візітах амерыканскага чынавенства за апошні год, ён працаваў яшчэ і пры Байдене. То бок, умоўна кажучы, Антон, выбачайце, што перабіваю, то бок можна сказаць, што вось гэты трэк так званы перамоўны, там ці на паляпшэнне, там на змену адносінаў і стасункаў паміж ЗША і Беларусю, Вашынгтонам і Мінскам, гэта не вот это ноу-хау Трампа, не яго ініцыятыва, гэта працяг таго, што ўжо было закладзена пры Байдене. Так, ну, давайте тут трошечку дамовімся. Мне больш падабаецца гэта называць праактыўным падыходам, бо перамоўны падыход, я лічу трошечку альбо гуманітарны, або неяк яшчэ, мне падаецца трошечку недакладны. Увогуле, з пункту гледжання таго ж чынавенства, іх працы гэта разглядаць розныя верагоднасці, распрацоўваць розныя планы, якія потым кладуцца на стол вышэйшаму чынавенству, таму ж прэзідэнту Злучаных Штатаў, які прымае ультыматыўнае рашэнне на працу па тых ці іншых накірунках. Я кажу пра тое, што распрацоўка больш праактыўнага падыхода адносна Беларусі, мы гэта бачылі і па падзеях яшчэ падчас позняй адміністрацыі Джо Байдена. Яна велася яшчэ ў тыя часы, калі яны заўважылі, што змены, ну, вось напрост так не адбываюцца і сітуацыя толькі пагаршаецца. І Злучаныя Штаты, амерыканская дзяржава прыняла вось гэты больш праактыўны падыход. Так імпульсам стала інаугурацыя Дональда Трампа і ввогуле такая каштоўнасная, прабачце, перамена ў падыходах амерыканскай палітыкі. Вось гэта дыпламатыя сделак, big deal, реал-палітик і вось все астатнія словы. Безумоўна, гэта адпавядае тым падыходам, якія прасоўвалі тыя часткі амерыканскіх эліт, якія гістарычна прынята адносіць да рэспубліканскай партыі. То бок, безумоўна, гэта все адносна абстрактныя рэчы, але ж мы бачым, як пэўная частка амерыканскіх эліт, якія падчас прэзідэнцтва Джо Байдена лічыліся контрэлітамі, прыйшлі да ўлады, у іх было цалкам іншае меркаванне наконт глобальных падыходаў і, магчыма, тыя распрацоўкі, ты перагляд таго, ну вось не спрацавала так, давайте паспрабуем іншае, яно прыйшлося ка двару, і мы бачым квантытатыўна вымяральныя вынікі і пэўны працэс на беларускім накірунку. Ніхто зараз не ведае, да чаго гэта правядзе, але ж мы бачым вось развіццё сюжэту досыць актыўнае за гэты год ад вызваленню там аднаго-трох чалавек, уключаючы амерыканскіх грамадзян, да вызвалення ўжо соцен людзей, што
Ну і безумоўна топаў пратэстаў 2020 года, што яшчэ год назад лічылася ўвогуле немагчымым. Ну так і вось я так разумею, калі на пачатку абсалютна не цікавіла амерыканскі бок, што будзе адбывацца з вызваленымі палітвязнямі, і можа быць нават наадварот, яны лічылі, што калі іх дэпартуюць з Беларусі, то гэта больш для іх бяспечна, яны ўжо не патрапяць по другому колу за краты, то зараз пад, ну как бы там ціскам не ціскам, ну скажем, пад выказваннямі дымсілаў, там беларускага грамадства, што мусяць мець выбар вызваленыя людзі, змянілася гэтая тактыка. То бок можна разлічваць, што зараз будзе пашырацца как бы спіс патрабаванняў, якія выстаўляе рэжыму перамоўная група ад ЗША, то бок пачынаючы ад таго, што каб была магчымасць заставацца, так і наконт спынення рэпрэсій магчыма. Так, сапраўды, я з вами цалкам згодны. Я не лічу, што ад самага пачатку ввогуле разглядалася вось гэтая праблематыка таго, што людзі выдвараюцца з краіны прымусова, ім не даюць магчымасць застацца ў Беларусі. По майму меркаванню, амерыканцы сапраўды лічылі, што гэта значна больш бяспечная опцыя для людзей трапіць да сваіх, трапіць у бяспечную краіну, дзе няма ўсіх гэтых жудасных абмежаванняў, там не завесці картку, сім-карту, ну а для тых, хто трапіў у тэрарыстычныя спісы, там ввогуле цэлы шэраг абмежаванняў. То бок я лічу, што ад пачатку лічылася больш бяспечнай і гарантавана бяспечнай умовы. Гэта ўсё ж такі вываз гэтых людзей да сваіх, ну і потым ужо глядзець потым. Вось, але ж тое, што мы зноў-такі назіралі ў другой палове 25-го года, гэта тое, што амерыканскае чынавенства прыслухалася да галасоў з боку беларускіх дзеячоў, беларускай грамадзянскай супольнасці ў выгнанні, якая давяла і досыць добра аргументавала, гэта вельмі важна, не толькі патрабаваць, але ж ўсё ж такі лагічна аргументаваць вось патрэбу для людзей даваць магчымасць заставацца. І мы бачым, як з, падаецца, верасня мінулага года, калі асабліва востра паднялася гэтая дыскусія, на пачатку уже 26-го пэўныя змены ўсё ж такі адбыліся. Тут мы мусім разумець, што хутка тут і амерыканская дыпламатыя не смагла б спрацаваць, то бок апрацаваць вось гэты запыт і распрацаваць гэтую патрэбу, гэтую зацікаўленасць у перамогах з рэжыму Лукашэнкі, але ж нават улічваючы, што гэта адбылося досыць павольна, паўгады, гэта ўсё ж такі тэрмін, але калі гэта параўнаюць з 5 гадамі, гэта ўсё ж такі хутка. Ну і да другой частцы вашага пытання, я сапраўды лічу, што тут ввязваючыся вось гэтую дыскусію, ввязваючыся ў гэты, давайте так умоўна назовем, перамоўны трэк, трэба вайсці ў яго, і я цалкам упэўнены у здольнасцях, у прафесіяналізме амерыканскіх перамоўшчыкаў, і увогуле, прабачце так, на мой густ, яны значна больш прафесійна сябе паводзяць і маюць значна большы досвед і бэкграунд, каб атрымаць тое ад беларускага боку, што ім патрэбна. Пакуль што ў іх досыць добра атрымліваецца, і тут я цалкам аптымістычна, што крок за крокам, так, канешне, нам хацелася б, каб все адбылося, не ведаю, з 8 раніцы панядзелка адразу все патрабаванні беларускай грамадзянскай супольнасці былі выкананы, і, не ведаю, Коул з мяжы сказаў, што все, можна вяртацца ў Беларусь. Мы мусім разумець, што так не працуе. Але ж нават маленечкімі крокамі мы мусім дзякаваць амерыканскаму боку, што іх атрымліваецца включаць гэтыя запыты ад беларускай супольнасці ў выгнанні,
і спадзявацца што іх таксама і далей будзе атрымлівацца вось пашыраць вось трэба всунуць ногу ў дзвер і потым вось пашыраць вакенца магчымасцяў. Я цалкам аптымістычны. Канешне, гэта мы мусім аддаваць сабе адчёт, што гэта зойме пэўны час і быць сціплымі, цярпялівымі. Так, гэта цяжка, але ж, ўсё ж такі жыццё. Не падаецца, Антон, што вось гэтыя добра, рэжым пайшоў насустрач, вот даў магчымасць людзям неяк так спачатку проста вызваліў і выязджаць, потым яшчэ і застацца, але калі вот казаць асабліва пра тых, хто быў дэпартаваны з краіны, іх альбо пазбавілі пашпартоў, альбо нават тыя, хто там выехаў з пашпартам, анулявалі ім пашпарты. То бок гэта нават паскудныя нейкія дзеянні, там помслівыя дзеянні ў бок саміх вось беларускіх грамадзянаў, людзей, але гэта і плевок такі ў бок таго ж самага перамоўшчыка Коўла. Типа, добра, мы тут пайшлі там табе насустрач пад тваім ціскам, але нават табе вот хоць такую пакасць зробім. Так, сапраўды, зноў-такі мы не можам адразу бачыць нейкую такую імгненную рэакцыю ў гэтым працэсе. Зноў-такі падкрэслю, амерыканскае чынавенства, амерыканская дыпламатыя працуе вельмі прафесійна, і вось на гэтыя, не ведаю, такія падлянкі, якія падкідваюць вызваленым палітвязням, так адразу нейкай публічнай рэакцыі не трэба чакаць. І, канешне, хтосьці там можа не ведаю, той же Спадаркоў можа пракаментаваць, што так, гэта недапушчальна, яшчэ людзі застаюцца за кратамі і гэтак далей, але нейкіх такіх імгненных дзеянняў не трэба чакаць. Там людзі працуюць з такімі вельмі халоднымі галавамі, разлічваючы тыя ці іншыя рызыкі. Адначасова з гэтым зноў-такі падкрэслю, вельмі шмат разоў казаў гэты тэзіс о том, што Лукашенко вельмі адзін з самых добра вывучаных палітыкаў у свеце з пункту гледжання амерыканскай дыпламатыі. То бок у 95-м годзе, як выбары 95-го не прызналі, зразумелі яго модус аперанди і ўвогуле пра яго паводзіны, як ён можа шкодзіць і гэтак далей, ўсё разумеюць. Але ж тут, хутчэй за ўсё, яны бяруць вось баланс рызыкаў і магчымасцяў. Хутчэй за ўсё, гэтае пытанне будзе ўжо узнятае на наступных раундах, каб не рабілі яшчэ вось гэта. Магчыма, гэта не абмяркоўвалася. Лукашенко можа сказаць: а вы мне не казалі не пазбаўляць іх пашпартоў. А я падумаў, можна. Амерыканцы такія: добра, не пазваляюць. Нігдзе ж в інструкцыі не напісана, што ў мікрахвалёўцы нельга сушыць кота. Сапраўды, яны такія: да, мы вам не казалі, а цяпер не рабіць. Лукашенко такой: так, конечно, не буду. Вось. То бок, але ж на гэта спатрэбіцца яшчэ пэўны час. Так, вось бачыце, рэжым Лукашэнкі, там яго памагатары скарысталіся тым, што вось на ўсе інструкцыі, якія ім спускаюць з Вашынгтону, не было прапісана і не пазбаўляць іх пашпартоў. Тады пазбавім пашпартоў. Вось, але ж, зноў-такі, з амерыканскага боку працуюць адэкватныя людзі, разумеюць, наколькі падобная практыка шкодная, і з еўрапейскага боку таксама. Вось, я лічу, што як і ў папярэднія, як у мінулыя разы, калі абмяркоўвалася пытанне дадавання гэтай опцыі заставацца ў Беларусі, я лічу, што гэта пытанне таксама будзе ўзнімацца, і, магчым, гэтая шкодная практыка будзе прыбірацца, але ж не імгненна. І тут мы мусім спачуваць тым людзям, якія трапілі вось у гэтую пастку праз тое, што, зноў-такі, і сам Лукашенко, і выканаўцы рэпрэсіяў вось убачылі яшчэ адну магчымасць паказаць вось свой гуманістычны твар. І яшчэ пра адзін нібыта такі меркантыльны эканамічны інтарэс ЗША, нібыта да Беларусі, гэта калій. І, адпаведна, знялі санкцыі з Беларусь-калія, але засталася пытанне транзіту праз Літву. Літва стаіць на жорсткіх пазіцыях, ці ўжо, можна сказаць, стаяла. То есть, як сітуацыя развіваецца? Ці прадавіць Літву, я не ведаю, як тут правільна, што
Трамп, ЗША, сітуацыя агульная, уласныя унутрыпалітычныя меркаванні, інтарэс эканамічнай Літвы, то бок калі чакаць зменаў? Ось, спадар Зміцер, зноў вы самі адказалі на сваё пытанне. Тут мы бачым цэлы шэраг вось гэтых фактараў, безумоўна, гэта і скажем так, зацікаўленасць Злучаных Штатаў у беларускім каліі, увогуле вось адкрыцці гэтага маршруту. Нават я не ўпэўнены, што там спатрэбіўся, не ведаю, як хтосьці пісаў, спатрэбіўся нейкі ціск на літоўцаў з боку амерыканцаў. Літоўцы таксама не глухі, не слепы, яны вельмі добра бачаць інтарэс Злучаных Штатаў, разумеюць, могуць калькуляваць вось патрэбы ў каліі ў Злучаных Штатах, гэтак далей. То бок яны могуць самі здагадацца, наколькі гэта вострае пытанне і наколькі кампраміс з боку Літвы тут можа зноў-такі спадабацца Дональду Трампу і яго камандзе. Асабліва мы мусім разумець, наколькі гэты рэгіён залежыць ад прысутнасці амерыканскай вайсковай інфраструктуры. Усё ж такі мы не мусім адмаўляць, што Еўропа на дадзены момант не прыйшла да той самай стратэгічнай аўтаноміі ад НАТО і ад Злучаных Штатаў, то бок у значнай частцы бяспека нашым рэгіёне яна будуецца на прысутнасці амерыканскіх вайскоўцаў і амерыканскай вайсковай інфраструктуры. То бок Літва тут можа, і кіраўніцтва Літвы можа зразумець пэўныя опцыі альбо вось акно магчымасцяў таксама гэтага гандлю. Зноў-такі пойдзем у шляхом спекуляцыі, як мы часта робім. Добра, вось мы можам палічыць, што вось той калій, які ідзе з Беларусі, ён пры перасекчэнні мяжы ён уже будзе лічыцца амерыканскім, бо яго ўжо прадалі, а вось тут будзе яшчэ некалькі, не ведаю, рэгіёне амерыканскіх брыгад, альбо вы там паставіце яшчэ Пэтріат, альбо яшчэ штосьці. То бок зноў-такі перавесці гэта ў тую самую логіку сделак, транзакцыйную дыпламатыю, што у тым ліку можа быць і не кепска, калі мы кажам пра бяспеку краін Еўразвязу. То бок яны тут могуць убачыць сваю магчымасць, сваю перамоўную магчымасць з амерыканскім урадам. Ну і таксама яшчэ не вызначана вось гэта набыццё, гэтыя 3 мільярды, якія былі агучаны, гэтак далей. То бок яшчэ ўсё, ведаеце, так адносна абстрактна гучыць, але ж все бачаць і могуць прылічыць тыя ці іншыя сцэнарыі магчымасці. Кажучы пра жорсткасць літоўскай пазіцыі, так яна застаецца жорсткай, але з'яўляецца але. Вось, мы чулі... Але пакуль што, ведаеце, перыядычна прылятае з тэрыторыі Беларусі і спыняе працу Віленскага аэрапорта. Сапраўды гэта так, і падаецца, сёння спадар Наўседа выказаў вось свае спадзяванні на 4 тыдні без шароў, без мігрантаў і гэтак далей. Вось, калі Александр Лукашенко і амерыканскі бок, альбо толькі Александр Лукашенко палічыць, што яму зараз тэрмінова патрэбна свая суб'ектнасць настолькі, і ён хоча вось пагуляцца вось гэтыя зноў-такі транзітныя гульні, я мяркую, што сам Лукашенко встане з рагаткай, будзе збіваць на мяжы гэтай шары, то бок ён зробіць усё, каб гэта спыніць. Пакуль мы не ўбачылі такой наўпроставай зацікаўленасці, так пэўныя сігналы Мінск то пасылаў, то не пасылаў, такая, ведаеце, амбівалентная пазіцыя. Але ж зноў-такі, аналізуючы паводзіны краін Еўразвязу і асабліва літоўскага боку, яны зараз, і мы мусім гэта вельмі добра разумець, адчуваюць сябе в вялікай небяспецы. І калі яны ўбачаць у транзіце калію, у тым ліку нейкі аргумент, які далей можа выкарыстоўвацца ў гандлю наконт амерыканскай вайсковай інфраструктуры, я мяркую, што далей гэтая дыскусія можа працягнуцца і перарасці ўжо ў практычны бок, што ўжо праз некалькі крокаў можа прывесці нават да транзіту калія, які раптоўна стане ўжо амерыканскім каліем, і транзіту амерыканскага калію праз Літву.
Але пакуль што выглядае, што Лукашенко па сваёй традыцыі, ну як там, нас не нагдут, не паставят там на калені ці там яшчэ ў якую позу. То есть ён на гэтай пазіцыі і стаіць, і Літве што рабіць у такой сітуацыі? Калі здаецца, ну трэба і інтарэс, і з амерыканцамі добрыя адносіны, і падтрымліваць іх інтарэсы ў гэтым рэгіёне, што рабіць? Узмацняцца. Ёсць такое добрае слово секурытызацыя. Гэта калі ўсе дзеянні тых ці іншых палітычных актараў тлумачыцца бяспекай. Вось нам трэба прыняць пэўны шэраг нават непапулярных крокаў, складаных крокаў і з фінансавага пункту гледжання і гэтак далей. Але калі гэта тлумачыцца бяспекай, security, то гэта, ведаеце, той самы джокер, які перакрывае любую іншую логіку. Зараз краіны Балтыі знаходзяцца вельмі у вельмі небяспечнай сітуацыі. Таксама гэта адбываецца праз сваркі іншых еўрапейскіх краін з Дональдам Трампам. Мы бачым, як зноў паўстае пытанне, а навошта Злучаным Штатам НАТО, а НАТО Злучаныя Штаты. І у гэтай сварцы паміж Эммануэлем Макронам, кіраўніцтвам Італіі, Іспаніі, гэтак далей, вось тут можа пастрадаць Літва. Праз абмежаванне амерыканскага вайсковай прысутнасці, праз абмежаванне перадачы выведкавых дадзеных, гэтак далей. То бок тут Літва мусіць разумець рызыкі, пралічваць рызыкі і делаць ўсё магчымае для сваёй бяспецы. Ну, гэта досыць добра і так наўпрост гучала апошнія гады з вуснаў літоўскага кіраўніцтва, і мы мусім з разуменнем, нават калі беларускай грамадзянскай супольнасці гэта частка з гэтых наратываў не падабалася і закранала інтарэсы беларускай дыаспары, мы мусім разумець, што яны паводзяць сябе як рацыянальны актар. Увогуле, я мяркую, што трэба разглядаць палітыку як паводзіны рацыянальных актараў альбо актараў, які лічаць сябе рацыянальнымі праз тую логіку, якой яны аперуюць. Зноў-такі паўтаруся, вельмі складанае становішча ў Літвы, і калі яны убачаць магчымасць, што нейкія дзеянні могуць спадабацца Злучаным Штатам, не ведаю, ці экспорт амерыканскага калію з Беларусі далей кудысьці, альбо амерыканская нафта ў Беларусь, калі гэта ўзмацніць бяспеку Літвы і знізіць пагрозы з боку дзеянняў Расіі ў рэгіёне, то Літва тут будзе сябе паводзіць досыць жорстка, прагматычна і з іх пункту гледжання рацыянальна. І як у працяг такая трошачку канспіралогіі з нагоды вось гэтых ваяўнічых заяваў Лукашэнкі, сустракаўся з генераламі і пачаў там расказваць, там хтосьці там на нас паглядзець у прыцэл, то мы таму як дадзім, увогуле там ледзь не самая магутная, ладно, адна з самых магутных, другая армія свету ў Беларусі і гэтак далей. То бок, безумоўна, на ўсе гэтыя вось распушванне баявога хваста Лукашэнкі, да прыкладу той же самой Польшчы, я думаю, могуць просто посмяяться і как бы там сказаць, ну давай, там стэндап далей. Але Літва іншая сітуацыя. Нават пры тым узроўні, які ёсць у беларускім войске, для Літвы гэта пагроза. То бок гэта ўкладаецца вось у гэтую схему, і з гэтага боку Літву прымусіць неяк так нервавацца, каб яна хутчэй пагадзілася, пайшла насустрач вось гэтаму сумеснаму праекту, бок тут ёсць небяспека з Беларусі, значыцца, трэба, каб былі войскі ЗША у Літве, а каб былі войскі ЗША ў Літве, неабходна пайсці выконваць там тое, што цікава і інтарэсы ЗША. А гэта транзіт у тым ліку. Мне падаецца, што гэта досыць такі доўгі ланцужок канспіралагічны. Ён мае права на існаванне, і часткова я нават з ім пагаджуся, бо калі мы кажам не толькі пра Літву, але ж пра іншыя краіны Балты, якія могуць там за некалькі дзён апынуцца вельмі складаным становішчы, і праз досыць небяспечнае адбудаванне таго, што ў Расіі называецца Ленінградскай ваеннай акругай, і што частка рэсурсаў расійская вайсковая машына ўвесь час
выдатковае на адбудаванне сваіх вайсковых магчымасцяў яшчэ ў гэтым рэгіёне, яны безумоўна адчуваюць гэтую небяспеку. Так, для Польшы гэта нічога не азначае там такого дастаткова небяспечнага. Ўсё ж таки Польша досыць шмат часу ўзмацнялася як сама, так і іншымі партнёрамі. Вось, але ж калі дадаваць да гэтага яшчэ трошачку іншую оптыку праз тое, што Александр Лукашенко ўсё ж таки стендапіць перш за ўсё на сваю ўнутраную аўдыторыю і на аўдыторыю Крамля, і ён мусіць неяк падмацоўваць вось гэты свой імідж вайсковага лідара і паказваць нейкую гатоўнасць расейцам. Я не лічу, што вось гэтыя сігналы, гэтая нейкая дадатковая вайсковая актыўнасць была настолькі прысвечаная гэтаму і перамоўнаму трэку з амерыканцамі, гэтак далей. То бок, канешне, гэта магло ўключацца у вялікі малюнак таго, што адбываецца. Але ж мне падаецца, што вось гэтая актыўнасць апошнім часам нічым моцна не адрознівалася ад усяго таго, што рабілася апошнія гады. Гэта хутчэй за ўсё сведчыць аб тым, што без такого вайсковага абмежавання, без наратыву о том, што паглядзіце, ёсць мы, а ёсць яны, мы мусім быць гатовы, я сам вас стану на броневік і паведу вас. Без гэтага Лукашенко не можа трымаць уладу, не паказваючы, наколькі ён моцны лідар, бо як увогуле з усімі аўтарытарнымі рэжымамі гэта адбываецца, у пэўны час яны трапляюць у пастку быць закладнікамі вось той гульні, якую яны распачалі самі. То бок ён будзе працягваць гэтую гульню салдацікаў і далей, але ж мы мусім разумець здольнасці беларускага войска, здольнасці беларускай вайсковай прамысловасці. І так, для краін Балты гэта пэўная небяспека, але ж толькі пры удзеле расейцаў. Сама Беларусь не здольная на гэтай вайсковай дзеянні. Так, Польша ўвогуле тут у бяспецы знаходзіцца праз тое, што яна адбудоўвала на мяжы апошнія гады. Таму я не настолькі канспіралагічны, як вы, спадар Зміцер, але ж я дапускаю магчымасць і нават часткова згодны з гэтым лагічным ланцужком. Ну, бок, умоўна кажучы, гэтыя словы про тое, што Беларусь гатовіцца да вайны, што яны вот там вот нема там мірнага часу зараз, а толькі вайна, і да гэта, хоць мы вельмі не хочам, но мусім да яе рыхтавацца. Это з той же самай катэгорыі, што колькі гадоў таму ён горда заяўляў про тое, што калі што, мы там з Пуціным в адным акопе будзем гніць і адстрэльвацца. Так, сапраўды, дзесьці на мяжы з Беларусі, правда, не памятаю дзе, вот мусіць быць гэта натаўская гусеніца, якая ўвесь час лязгае і не дае спаць Александру Лукашенко. Вось, але ж, ну, так, ён будзе гуляць у гэтую гульню, але, зноў-такі, нагадаю, верасень мінулага года, калі амерыканскія вайскоўцы, амерыканскія аташэ па бяспецы быў дапушчаны да вучэнняў захад на тэрыторыі Беларусі, гэта за апошнія гады такая досыць беспрэцэдэнтная сігнал вось гэтай празрыстасці з боку рэжыма Лукашэнкі, які, мне падаецца, значна больш кажа ў практычным сэнсе, чым тое, што ён, не ведаю, нейкім кадэтам, курсантам, малодшым афіцэрам расказвае гэтай байкі, якія, мне падаецца, толькі вось перастаўленне словаў не мяняюцца год ад года. Дзякуй вялікі. Ну што ж, калі чакаем наступнага прыезда Коула? Чакаем. І вызвалення? Чакаем. Прагнозы ёсць якія па колькасці, да прыкладу? Слухайце, я тут буду вельмі асцярожны і не хачу вось тут ісці ў канспіралогію і браць на сябе адказнасць за падобныя прагнозы, бо гэта вельмі, мне падаецца, гэта вельмі небяспечная гісторыя. Перш за ўсё, пункту гледжання менеджменту чаканняў і наколькі беларуская грамадзянская супольнасць, скажем так, паказвае фрустрацыю і незадавальненне нават ад тых рэчаў, якія досыць добра, але ідуць не па ідэальным сцэнарам. Калі мы
наўпрост праз экстрапаляцыю падзеі мінулага года паглядзім на вызваленне падлітвязняў і візітаў амерыканскага чынавенства ў Беларусь, мы мусім зразумець, што яны адбываюцца з у пэўных такіх часовых у пэўным часовым таймлайне, прабачце, забыў слова, перыядычнасцю. Дзякую вялікі. З пэўнай перыядычнасцю там раз на 3-4 месяцы. Я мяркую, што у нас зараз няма падстаў і няма ніякіх публічных сігналаў, якія б давалі нам падставу казаць, што гэта неяк зменіцца і дзесьці летам мы не можам чакаць наступны візіт з нейкімі пазітыўнымі вынікамі, які зараз зноў-такі падкрэслю, я б быў вельмі асцярожны, ацэньваючы і даючы нейкія прагнозы, што можа стварыць чаканні, завышаныя чаканні і тыя чаканні, якімі могуць скарыстацца папулісты, шкоднікі, карысныя ідыёты і гэтак далей. Агентура і маргінез. Дзякую вялікі. Антон Пянькоўскі быў у нас у эфіры, амерыканіст і дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, які ад сёння становіцца нашым рэгулярным спікерам. Так што чакайце наступнай сустрэчы, а у чаканні не забудьцеся подпісацца на YouTube канал Еўрарада, паставіць сваю падабайку, насціснуць на званочак, каб не прапусціць нашу наступную сустрэчу. Ну і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Дарэчы, нас можна падтрымаць працу нашай рэдакцыі, калі у вас ёсць такая магчымасць. Дзякуй вялікі ўсім яшчэ раз. Дзякуй, Антон. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.